Вельмі багаты тут ассортимент гародніны і садавіны, бакалеі, мясных і морапрадуктаў, а таксама малочнай прадукцыі, чаго толькі не ўбачыш. Кожны абавязкова знойдзе сабе нешта на свой смак. Вельмі папулярны ў супермаркеце аддзел кулінарыі. Тут можна набыць поўнасцю гатовую прадукцыю. Салаты, халодныя закускі, гарачыя стравы, курыцу, грыль, сушы, піцу і не толькі. Усё для хатняга абеду і вячэры. Славіцца Кароны сваёй выпечкай, духмяным хлебам, булкамі, разнастайнымі кандытарскімі вырабамі, асабліва тартамі і дэсертамі. Усё настолькі апетытна, што прайсці міма і нічога не купіць проста немагчыма. Продукция очень хорошая, вкусная и не сильно дорого. Очень хорошо и приветливые продавцы, и культура здесь очень на высоте. Самые булочки Кароны вкусные. Ассортимент, глаза разбегаются. Нам нравится, что здесь качественные продукты продаются. Всегда свежее все. Вкусно, свеже, чисто, приятно, ярко и красиво. Ну, класс. Аддзелы бытавой хіміі, касметыкі, канцтавараў. Можна набыць тут і кветкі, і цацкі, і шмат чаго іншага. Асартымент вялізны. А каб пазбегнуць длінных чэргаў, у магазине 12 кас, на якіх ветлівыя касіры максімальна хутка разлічваюць пакупнікоў. Радуе супермаркет і сваімі зніжкамі. В сети действует дисконтная программа «Магазин приятных покупок», где предоставляется 5% скидка. Также работает программа лояльности. Продукция собственного производства после 20 часов продается со скидкой 15%. Хочу, чтобы наши покупатели остались довольны. Мы всегда рады их обслуживать, всегда ждем. Я вообще из Москвы, да, и когда я приезжаю сюда, вот для меня первое это в Корону, вот туда. Мы сюда пришли, чтобы посмотреть, чем отличается там Корона от этой. Немаловажно то, что расстояния между прилавками большие, удобно, никакой толкотни, суеты. Просто приятно. Спецыяльна да адкрыцця новы супермаркет «Карона» падрыхтаваў для брашчан забаўляльную шоу-праграму. Разнастайныя розыгрышы, конкурсы, а за перамогу дастойныя прызы. Уразілі і так званым азотным шоу. Забаўлялі і маленькіх танцамі і гульнямі. Спецыяльна для іх і аквагрым. Гандлёвы цэнтр паспеў падрыхтавацца і да Новага года. Устанавілі тут прыгажуню ёлку. Дарэчы, праект магазина не абмяжоўваецца уладкаваннем толькі будынка. Ён уключае і стан прылеглых тэрыторый. Побач з гандлёвым цэнтрам вельмі зручная аўтапаркоўка. Ганна Буйкевіч, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».